Сустрэча, якая, магчыма, пераверне жыццё. Паралімпіец Алексей Талай прыехаў у Шклоў, каб падтрымаць Уладзіслава Кандратава, 16гадовага юнака, які ў жніўні 2019 года на чыгуначным пераездзе ў Шклове на скутары трапіў пад грузавы цягнік і цудам застаўся жывы. Алексей і Улад шмат у чым падобныя. Абодва ў 16 гадоў трапілі ў сітуацыі, якія на 360 градусаў перавярнулі іх лёсы. Улад пасля няшчаснага выпадку перажыў ампутацыю абедзвюх ног, некалькі аперацый па перасадцы скуры, а Алексей юнаком тушыў вогнішча, разведзенае хуліганамі непадалёк ад дома дзеда. Выбухнула міна, што ляжала ў зямлі з часоў Вялікай Айчыннай вайны. Хлопец цудам выжыў, але рукі і ногі прыйшлося ампутаваць. На самом деле, в первую очередь я приехал к нему, к этому парнишке, который вот в канун своего дня рождения, 16-летия, волей случая попал под поезд, потерял обе ноги, потерял часть руки, ладони. И эта история напомнила меня, ведь мне как раз на тот момент было 16 лет. Когда впервые я услышал об этой истории, она меня взбудоражила. Вот, нахлынули все эти эмоции, воспоминания, когда я себя впервые увидел в новом обличии, в новом теле, без ног, без рук. Ну и сегодня у меня был такой дополнительный инструмент и мотивация, когда я ему сказал: Влад, у тебя-то руки есть, смотри, у тебя все в порядке. Сёння Алексей Талай бізнесмен, шчаслівы бацька 4 дзяцей і спартсмен. Сёлета ў складзе паралімпійскай зборнай Беларусі ён выступіць на Алімпіядзе ў Токіа, чарговы раз даказваючы, на што здольная сіла духа. Улад з Алексеем павінны былі сустрэцца яшчэ ў Мінску, калі юнак быў на рэабілітацыі, аднак не атрымалася. Але Алексей стрымаў абяцанне і прыехаў да Улада ў Шклоў. Пасля сустрэчы Улад мае пэўную мэту, а прыклад, вядома, Алексей. У меня сейчас мотивация большая. Ну, он мне сказал, что как делать в жизни, как идти дальше. Зараз хлопец актыўна займаецца лыжным спортам. Да яго рэгулярна прыязджае трэнер з Магілёва. Заняткі праходзяць на лыжа-ролернай трасе. А галоўны савет ад Улада ўсім, хто трапляе ў цяжкія жыццёвыя сітуацыі, просты. Главное не сдаваться, не унывать, не зажиматься в 4 стены. Пасля размовы з Уладам Алексей Талай сустрэўся з падлеткамі Шклова ў зале раённага дома культуры. Больш за гадзіну Алексей распавядаў пра сваё жыццё, якое нічым не адрозніваецца ад жыцця звычайнага чалавека. Адсутнасць рук і ног не перашкаджае Алексею кожную вольную хвіліну надаваць дзецям, займацца любімай справай і быць паспяховым. Порой видишь в зале тех детишек, которым эта встреча просто жизненно была необходима. Просто чувствуется вот эта печаль и грусть, и тогда ты вот в определенный момент, выдохнув уже дома, понимаешь, что ты делаешь действительно что-то важное. Штодня Алексей атрымлівае сотні паведамленняў у сацыяльных сетках і кожнаму адказвае. Яго лёс паказаў, няма нічога немагчымага. Самае галоўнае – не адступаць і не здавацца.